А вось юным ратавальнікам надвор'е не перашкода. У Лагойскім раёне разгарнуўся палявы лагер. На адпачынак у палатках сабраліся 250 дзяцей, 23 каманды з кожнага раёну Мінскай вобласці і выхаванцы абласнога кадэцкага вучылішча. За 4 дні школьнікі пройдуць баявую падрыхтоўку, узвядуць паладачныя гарадкі і, канешне ж, наладзяць быт на палявой кухні. У госці да юных ратавальнікаў сёння завітала і Наталля Кезік. Сейчас на нашем костре готовятся макароны с тушенкой, наша любимая еда, которую мы ждали целый год, чтобы снова покушать. На лясным адпачынку Аліна пяты год запар. Ні адну змену спецыялізаванага лагера ратавальнікаў стараецца не прапускаць. Але да такога адпачынку ўсім атрадам рыхтуюцца загадзя. З сабой трэба не забыцца ўзяць цёплае адзенне, запас ежы і палаткі. Ты находишь безумное количество новых друзей, это незабываемые эмоции, и это просто ну, залаживается в душу, и ты понимаешь, что ты каждый год хочешь сюда приезжать еще, еще и еще. И это настолько интересно, ты понимаешь, что ты не один, что это не одному тебе интересно. Сёлета ў палявы лагер прыехалі дзеці з усіх раёнаў Мінскай вобласці і навучэнцы кадэцкага вучылішча. Усяго 250 чалавек. Дажджлівае, пахмурнае надвор'е не сапсавала баявога настрою юным ратавальнікам. Замерзнуць яны не паспяваюць падчас спаборніцтваў і вучэнняў, а вечарам усе разам збіраюцца ля атраднага вогнішча. За 4 дні ў лагеры дзеці пройдуць баявую падрыхтоўку, узгадаюць пра ўсе меры бяспекі і пераадолеюць сцежку перашкод. Усе спаборніцтвы размеркаваны на некалькі дзён. Сёння, напрыклад, для школьнікаў праходзіць конкурс падвор'яў. Ну что, друзья, повеселимся? Чуть-чуть подпрыгнем и взбодримся. Увесь лагер раздзелены на 24 гарады. Кожная каманда добраўпарадкавала сваю тэрыторыю самастойна. Тут ёсць і спальні, і кухні, і сталовая, і нават зона адпачынку. Пры гэтым у кожным двары свае гаспадары, дзесьці жывуць піраты, а па суседству дзіцячы сад. Сёлета, акрамя баявой падрыхтоўкі, для дзяцей аб'явілі конкурс фатаграфій і сценгазет. Самое глобальное изменение — то, что внесли сводно-полевые учения. Это пять этапов, которые будут максимально приближенные, скажем так, к реальным нашим боевым действиям, где ребята уже будут показывать свое умение, там, как бросать круги спасателя, как работать в звене газодымозащитной службы, как тушить пожары. Заўтра ў палявым лагеры ратавальнікаў перадапошні дзень. Журы падвядзе вынікі ўсіх спаборніцтваў і ўзнагародзіць лепшыя каманды. У пятніцу школьнікі пачнуць разбіраць свае падвор'і, але ўжо зараз яны замацавалі за сабой пляцоўкі, дзе наступным летам на беразе Плешчаніцкага возера узвядуць новы палатачны горад ратавальнікаў. Наталля Кезік, Віталій Сяляўка, агенцтва тэленавін.